Вітаю спадарства ў гэты святочны дзень. З вами Ольга Старасціна і навіны па-беларуску і без цэнзуры. Сёння дзень волі, асабліва ў гісторыі Беларусі дзень. Дзень волі – гэта вялікі празднік, які адзначаецца беларусамі. Дата, якую ушановвалі нашыя класікі і нашы выбітныя асобы, гэта не проста нейкі дзень у календары, гэта сапраўды тое, з чым трэба адзін другога віншаваць. День, когда наша страна первый раз приобрела независимость. Это большой день, когда она ни от кого не зависела. Уже больше 100 годов тому была обвешана Белорусская Народная Республика. Через год эту дату независимое государство Беларусь как на государственном, так и на общественном уровне будет праздновать очень хорошо, высоко и весело. Дзень волі – гэта перадусім свята, а яшчэ і пачатак пратэставай вясны 2021. Масавыя шэсці плануюцца на суботу, але і сёння беларусы ладзілі самыя разнастайныя акцыі. Былі і затрыманні. У Менску хапалі пратэстоўцаў, людзей у бел-чырвона-белым адзенні ды проста мінакоў. У рэгіёнах затрымлівалі актывістаў. Чым адзначыўся сёлетні дзень волі, распавядзе Ірына Дарафійчук. Адзначаць дзень волі беларусы пачалі яшчэ ўчора салютамі ў 23 гадзіны 34 хвіліны. У старым адміністратыўным кодексе 2334 нумар артыкулу за ўдзел у масавых мерапрыемствах, за які судзілі большасць затрыманых на акцыях пратэсту супраць фальсіфікацыі выбараў і гвалту сілавікоў. Раніцай жа бел-чырвона-белыя сцягі, балонікі ды стужкі ўпрыгожылі дамы, вуліцы і машыны ў розных гарадах. З'явіліся сцягі і на карпусах БДУ, медычнага і эканамічнага універсітэтаў у Менску. А студэнтаў некаторых навучальных установаў на бліжэйшыя дні раптоўна перавялі на дыстанцыйнае навучанне. Распачаць адзначэннем Дня волі пратэставую вясну закликали и Павел Латушка, и Светлана Тихановская. Чтобы каждый белорус поверил в себя сам, взял будущее страны в свои руки и вышел этой весной. Улады адказалі на заклікі ўзмацненнем ціску і пагрозамі тэрактаў, а сёння яшчэ і спецтэхнікаю. Ужо зранку калона з больш як паўсотні адзінак тэхнікі рухалася ў бок Менску з берасцейскага кірунку. Калоны аўтазакаў і мікрааўтобусаў, вадамётаў і машынаў з калючым дротам сцягваліся ў цэнтр гораду. Удзень цэнтр сталіцы быў шчыльна заняты сілавікамі. Перекрыли дорогу, проспект от площади Победы в центр, и едет колонна автобусов затонированных. Вон поехала ГАИ-машина. Их просто дофига. Каб прыбраць нацыянальную сімволіку, сілавікі хадзілі па дварах, заходзілі ў пад'езды, спрабавалі трапіць і ў кватэры. Зачышчалі не толькі сцяжкі ды стужкі. Паводле інфармацыі праваабарончага цэнтру «Вясна», напярэдадні свята затрымалі каля 40 чалавек, паводле адміністратыўных пратаколаў і крымінальных справаў. Сёння масавыя затрыманні працягваліся. У Віцебску 3 гадзіны прытрымалі ў чыгуначным раусе актывіста Барыса Хамайду. Сёння найвялікшае свята, просто не мог сидзець у хаце. Разумеў, што нейкія наступствы могуць быць. Барыс Хамайда адзначае Дзень волі 31 раз. На звычайным месцы ля сіняга дому ў цэнтры Віцебску на адзіночным пікеце з выяваю герба пагоня ён прастаяў усяго некалькі хвілінаў. Гэтак жа хутка забралі з цэнтру гораду і жыхара Вілейкі Андрэя Кудзіка. Неверагодныя беларусы, віншую вас 103-й гадавінай заснавання Беларускай Народнай Рэспублікі з Днём волі. Жыве Беларусь! Прэвентыўна затрымлівалі актывістаў па ўсёй краіне. У Салігорскую, Магілёве, Рэчыцы і Берасці, Міёрах і Докшыцах, у горках і мастах. У сацыяльных сетках беларусы з розных мясцовасцяў заклікалі выходзіць у цэнтры гарадоў. Кропкавыя затрыманні працягваліся і на вуліцах. Тут гаспадараць прарасійскія акупанты. Ніны Багінскай не затрымалі, але сцяг у яе забралі. Рух на праспектах Незалежнасці і пераможцаў цягам дня перакрывалі некалькі разоў. Бліжэй да вечара цэнтр Менску стаў у корках, а аўтамабілісты на заклік сацсетак актыўна сігналілі ў розных раёнах сталіцы. Ірына Дарафійчук, Белсад.
Генеральная прокуратура распачала крымінальную справу супраць старшыні Саюзу палякаў у Беларусі Анжэлікі Борыс ды іншых чальцоў арганізацыі. Іх абвінавачваюць у распальванні нацыянальнай варожасці. Падставою сталі гістарычныя і культурніцкія імпрэзы, якія ладзіліся цягам апошніх 3 гадоў. Чаму ўлады гадамі не рэагавалі на гэткія падзеі? І якую будзе рэакцыя Варшавы на антыпольскую кампанію ў Беларусі? Высвятляў Алесь Баразенка. Націск на саюз палякаў у Беларусі адказаць эканамічнымі ды гандлёвымі санкцыямі супраць рэжыму Александра Лукашэнкі. Прэм'ер-міністр Польшы Матэуш Маравецкі даў зразумець, што сітуацыя вакол польскай меншасці ў Беларусі не застанецца без рэакцыі. Мы закликаем белорусские улады опамятаться. Поляки у Беларуси обогащают белорусскую культуру и у той же час клопотятся про захование польской культуры. Яны добрые громадяне Беларуси и яны не здзейснілі нічога дрэннага. Таму мы будем рабіць усё, каб ім дапамагчы. Поляки могуць разлічваць на падтрыманне з боку дзяржавы. Спынення рэпрэсіяў супраць актывістаў Саюзу палякаў у Беларусі запатрабавала і Міністэрства замежных справаў Польшчы. Гэта дзеянне супярэчыць усім міжнародным забавязанням, а таксама двухбаковым дамовам, такім як польска-беларуская дамова аб добрасуседстве. 23 сакавіка затрымалі старшыню Саюзу палякаў у Беларусі Анжэліку Борыс. Яе пакаралі 15-дзённым арыштам. А сёння зранку міліцыянты прыйшлі дадому да журналіста і сябры Рады Саюзу Анджэя Пачобута. У доме адбыўся ператрус, Пачобута затрымалі. Яны забралі тэхніку, ўсё, што была ў хаце, нашу, дзяцей, тэлефоны таксама, і паўнагадовай дачкі, непаўнагадовага сына. Забралі карту паляка, нейкую літаратуру на польскай мове, якая іх асабліва зацікавіла, як яны патлумачылі. Забралі таксама нейкія там аркушы А4, забралі нейкія такія флешкі. Акрамя таго, супрацоўнікі міліцыі прыйшлі да іншых чальцоў Рады Саюзу палякаў. Дырэктаркі грамадскай школы ў Ваўкавыску Марыі Цішкоўскай ды кіраўніцы лідскага аддзелу СПБ Ірэны Бернацкай. Жанчын затрымалі ды павезлі ў Менск. У грамадскай школе і рэдакцыі пры сядзібе Саюзу палякаў у горадні падчас ператрусаў вынялі камп'ютары, польскую літаратуру, газеты і часопісы. Сёння ўлады ўдарылі гэтыя найбольш неўралгічныя кропкі. Гэта значыць угалоўную сядзібу і ў найбольш актыўныя аддзелы у Лідзе і ў Ваўкавыску, у якіх функцыянуюць школы навучання польскай мовы. Прэсавая служба Генеральнай пракуратуры Беларусі паведаміла аб узбуджэнні супраць старшыні Саюзу палякаў у Беларусі Анжэлікі Борыс і, цытата, іншых асобаў крымінальныя справы паводле артыкулу 130 крымінальнага кодексу, распальванне расавай, нацыянальнай, рэлігійнай ці іншай сацыяльнай варажнечы. Пазначаныя грамадзяне, якія пазіцыянуюць сябе як чальцы вышэйпазначанага саюзу з 2018 года да сённяшняга часу на тэрыторыі гораду-горадні ды іншых населеных пунктаў вобласці з прыцягненнем непаўнагадовых арганізавалі і правялі шэраг незаконных масавых мерапрыемстваў для ўшанавання ўдзельнікаў антысавецкіх банфармаванняў, якія дзейнічалі падчас і пасля Вялікай Айчыннай вайны. Гэта ўжо другая крымінальная справа паводле дадзенага артыкулу. 10 сакавіка справу ўзбудзілі па факце правядзення ў польскай сацыяльнай школе скаўтаў імя Рамуальда Траўхута ў берасці падзеі, прысвечанай вайскоўцам польскай арміі краёвай. Тады сілавікі затрымалі дырэктара школы Ганну Панішаву, а беларуская МЗС запатрабавала ад генеральных консулаў Польшы ў горадні ды Берасці пакінуць краіну. Польша адказала высыланнем беларускіх консулаў з Беластоку і Варшавы. На думку палітолага Валера Карбалевіча, такія дзеянні ўладаў Беларусі скіраваныя перш за ўсё на фармаванне вобразу замежнага ворага ва ўмовах унутрыпалітычнага крызісу. Польша добра падыходзіць на гэтую ролю. Тут можна абудзіць і розныя гістарычныя комплексы. З тэрыторыі Польшы вяшчае вось Белсат, тэлеграм-каналы, адзін з якіх стварыў фільм «Залатое дно», што вельмі непрыемна для ўладаў. Польша, як і іншыя краіны Еўрапейскага звязу, не прызнала вынікаў выбараў 2020 года. Краіна традыцыйна падтрымлівае беларускую грамадзянскую супольнасць ды тых апанентаў рэжыму, якія былі вымушаныя пакінуць Беларусь. Алесь Баразенка, Белсат. Польшча абяцае санкцыі, а Літва, Латвія і Эстонія ўжо падрыхтавалі новы пакет санкцыяў супраць беларускіх чыноўнікаў і сілавікоў. Санкцыйны спіс пашырыўся на 118 прозвішчаў. Пра гэта паведаміў прэзідэнт Літвы Гітанас Наўседа падчас сённяшняй сустрэчы са Святланай Ціханаўскай. Пад санкцыі трапіла памочніца пракурора Аліна Касьянчык, якая была дзяржаўнай абвінаваўцай на судах пры разглядзе шэрагу палітычных крымінальных справаў, у тым ліку на працэсе над журналісткамі
Белсату Кацярыны Андрэевай і Дар'і Чульцовай. Абмежаванні закранулі прэс-сакратара МУС Вольгу Чамаданову разам з мужам, намеснікам начальніка губазіку Дзянісам Чамадановым. А да кіраўніка Менскага АМАПу Дзмітрыя Балабы далучыўся ягоны сын Артём. Акрамя іх у санкцыйным спісе апынуліся начальнік 3-го ўпраўлення губазіку Михаил Бедункевич, начальнік АМАПу Менскай вобласці Сергей Бялькевич, начальник отдела следчага управления КДБ Константин Бычак ды іншыя. Гітанас Наўседа запэўніў Святлану Ціхановскую, што еўрапейскія краіны працягнуць працу дзеля вызвалення палітычных зняволеных, спынення рэпрэсіў і правядзення новых дэмакратычных выбараў. Для маці 5 дзяцей не матэрыяльная дапамога, а штраф 5800 рублёў. Іну Дабратвор затрымалі ў нядзелю, нягледзячы на тое, што дома ў яе заставаліся маленькія дзеці. У гэты ж дзень у доме адбыўся ператрус. Я давала отвод судье, она отклонила этот отвод. Я ходатайствовала о приобщении моих заявлений в прокуратуру и ходатайство о запросе экспертного мнения. Она тоже отклонила. Я не считаю его справедливым в какой-либо мере, потому что, по крайней мере, смягчающие обстоятельства – это наличие 5 несовершеннолетних детей. Вот. Как всегда, ничего не учитывалось, ни обстоятельства, ни, все остальное. Нагодою для затрымання сталіся вывешаныя на акне партрэты Святланы Ціхановскай, Марыі Калеснікавай і Віктара Бабарыкі, ды герб пагоня. Таксама развешаныя ў пад'ездзе партрэты палітзняволеных. Паводле словаў Інны, рапарт аформлены з памылкамі ад імя неўсталяванай асобы, нейкага супрацоўніка Ржэўскага. Жанчына падала заяву ў пракуратуру. Вырак суда яна збіраецца абскарджваць. І вяртаемся да сённяшняга свята. Чаму дзень абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі называем Днём волі? 25 сакавіка 90-го года проста з грузавіка прадавалі пілотны нумар газеты «Свабода» пад назваю «Дзень волі». Газету размялі, а яе загаловак зрабіўся новую назваю свята. Больш пра асаблівасці гэтага дня, яго вытокі ды значэння распавядуць мае калегі. Вясна 1917 года. Пасля падзення манархіі лідары беларускіх нацыянальных арганізацыяў выступаюць з ініцыятываю правесці усебеларускі з'езд. Збіраюць яго ў Менску ўжо пасля кастрычніцкай рэвалюцыі 18 снежня 1917 года. Праз 2 тыдні бальшавікі з'езд разганяюць, яго лідары пераходзяць у падполле. У лютым 1918 года, калі бальшавікі ўжо пакінулі Менск, а нямецкая армія трымала наступ з усходняга фронту, але ў горад яшчэ не ўвайшла, дзеячы усебеларускага сходу абвесцілі сябе вярхоўнаю ўладаю. Немцы гэтай улады не прызнаюць, а бальшавікі 3 сакавіка падпісваюць мірную дамову з Нямецчынай, якая падзяляе Беларусь паміж савецкай Расіяй і нямецкай імперыяй. У акупаваным немцамі Менску беларускія дзеячы заяўляюць пра непрызнанне дамовы і маюць намер стварыць незалежную дзяржаву на ўсіх населеных беларускіх землях. Дакумент пад назваю «Трэцяя устаўная грамата Рады Беларускай Народнай Рэспублікі» публікуюць 25 сакавіка 1918 года. Каб такім чынам супрацьдзейнічаць в першую чаргу памкненню суседзі, а ўсе суседзі так ці інакш прэтэндавалі на беларускія тэрыторыі, вырашыць пытанне вяртання бежанцаў, бо будучы межы яны зачынялі дарогу да хаты, і наогул нейкім чынам адмежавацца ад таго хаоса, які ператварылася Расія пасля кастрычніцкага пераварота, вось і была дэкларавана ўласная незалежная дзяржава. Нямецкая адміністрацыя дазваляе БНР займацца толькі адукацыяй і мясцовым самакіраваннем. У снежні 1918 года нямецкая армія, што пацярпела паразу ў Першай сусветнай, сыходзіць з Беларусі. За населенай беларусамі тэрыторыі цяпер ваююць Масква і Варшава. У 1921 годзе беларускія землі зноў дзеляць. Гэтым разам паміж Польшчаю і савецкую Расіяй. Частка бацькоў БНР эмігруе. Тыя ж, хто застаўся ўдома, пазней загінуць у сталінскіх лагерах. Першапачатковая палітыка бальшавікоў так званай карэнізацыі ў 20-х годах, калі яны планавалі і стваралі федэратыўны Савецкі Саюз, паспрыяла ўкараненню беларускай нацыянальнай ідэі, але пад кантролем і ў такой форме камуністычнага характару. У Беларусі надыходзіць эпоха Савецкага Саюзу. До канца 80-х дзень 25 сакавіка публічна святкуюць толькі ў эміграцыі.
Бальшавікі стварылі нелюдскую сістэму. У гэтай сістэме, па вялікаму рахунку, беларусы бы зніклі як народ, як нацыя праз сістэму татальнай русіфікацыі і саветызацыі. Таму распад Савецкага Саюза гэта было все-таки для нас вызваленне. Дзень абвешчання першай беларускай дзяржавы з пачатку 90-х называюць днём волі. Да 1994 года, калі прэзідэнтам абралі Александра Лукашэнку, свята не паспела зрабіцца дзяржаўным. У 1996 годзе 25 сакавіка пратэставаць супраць вяртання савецкіх сімвалаў і курсу на аб'яднанне з Расіяй выйшлі 50 000 беларусаў. Тады гэта ўсё ж такі быў такі грамадзянскі актывізм. Чалавек як бы сам сябе ўпісваў у гэтыя змагары, асобна ад усяго насельніцтва. Гэта ходзіць нейкая больш прасунутая частка. І многія з іх належалі да партыі всякіх ініцыятываў. Вось, многія эмігравалі. Без масавых затрыманняў у апошнія 25 гадоў Дзень волі святкавалі толькі аднойчы. На стагоддзе абвешчання БНР у 2018 годзе. Тады пад чырвона-белымі гістарычнымі сцягамі на канцэрт для опернага тэатру сабралася каля 50 000 асобаў. У апошнія паўгода да гістарычнага сцяга, а з ім і да традыцыі святкавання Дня волі прыйшлі сотні тысяч беларусаў. З патрабаваннем звольніць нелегітымнага кіраўніка дзяржавы, вызваліць сотні палітвязняў і правесці новыя дэмакратычныя выбары. Юлія Цяльпук, Александр Папко, Белсат. Сёння наш дзень і нашае свята, заявіла Святлана Ціханаўская, якая ўзначаліла 6 беларусаў Вільні на Дзень волі. Удзельнікі маршу прайшліся ад цэнтру горада да амбасады Беларусі, пасля чаго адправілі лісты, дзіцячыя віршы і малюнкі палітвязням у турмы Беларусі. Зладзілі акцыю «Свабодны мікрафон» і канцэрт. Відэа і каментары вашай увазе. Сегодня особенный день, и люди обязательно покажут, что не только день, но и весь год будет для нас особенным. У гэтыя дні адбываецца адраджэнне беларускай свабоды, беларускай дэмакратыі. І той стан, у якім гэта было 100 гадоў назад і цяпер, ён, безумоўна, розны. Але ідэя, якая натхняе людзей на барацьбу, яна тая самая. Гэта ідэя свабоднай, незалежнай краіны. Таму вельмі важна, каб беларусы збіраліся незалежна ад таго, у Беларусі яны, за мяжой, у Варшаве, Кіеве ці Вільні. Мерапрыемства ў горадзе адбываюцца шмат дзе, так? А от прабег можа закрануць, яго могуць убачыць шмат віленчукоў, да? Вось, і мы адмыслова заўсёды яго робім з двумя сцягамі нацыянальнымі, і нашым чырвона-белым, і літоўскім сцягам. Перадаю прывітанне усім жыхарам свайго раёну. Я віншую вас з Днём волі. Мы разам зможам дасягнуць нашай мэты, за якую мы змагаліся з 9 жніўня. Віншуюць нас сёння і нашыя заходнія суседзі. З нагоды Дня волі ў Нацыянальнай філармоніі ў Варшаве адбудзецца канцэрт, дзе прагучаць творы беларускіх выканаўцаў, якімі мы натхняліся падчас шматтысячных маршаў. Запрашаю паглядзець канцэрт «Граем для Беларусі» а 22:15 у эфіры Белсату. І, канешне, рэдакцыя аб'ектыву віншуе спадарства з Днём волі, Днём свабоды і незалежнасці нашай любімай радзімы. Жыве Беларусь!